жанр, па сутнасці, дзе рэгулярна выступае фрагмент вялікай фрэскі, гэта арія. Мы привыкли слухаць, напэўна, арии у такім светскім жанре опера, і не так звыкла нам чуць арію духовную. Мабыць, гэта толькі дзеля таго, што сам працэнт жанру у музычнай практыцы меншы. Але вы, я думаю, упэўнены, слухачы філармоніі, упэўнены, што гэта унікальныя абразцы, узоры духовнай музыкі і музычнай дэманстрацыі, вяршыні. І вяршыні гэтага жанру сёння ў праграме. Зараз прагучыць арія альта «Барба дих, мой год». Паводле Кассіона ўжо па Матвею, паводле Матвея. То есть мы так зусім калейдаскапічна, фрагментарна прадстаўляем тры вялікія фрэскі вялікага Баха. Гэта Кассіон паводле Яна, паводле Матвея, і потым будзе яшчэ месца храмовай семінора. У гэтай арыі, альт, у яго асобе, конечно, проста чалавечая душа спявае пасля речитатыва, гэта яшчэ адна форма, дарэчы, уведзеная у вялікую фрэску, вялікі монументальны жанр, а евангеліст у папярэднім речитатыве спявае гісторыю, як Пётр здрадзіў Хрысту, як ён адрокся ад яго тройчы. І вось момант пасля усведамлення гэтага адрачэння якраз і спявае душа Пятра голосам альта. Нашым выпадку голосам меццо-сопрано солісткі Вялікага тэатра Беларусі Наталіі Акінінай, якую сардэчна запрашаю. А я таксама назову удзельніку ансамбля. Нават не буду называть, потому что практически человек. Безумовно, лауреатка международного конкурса Катерина Пупс, скрипка соло, Марина Новак и Ольга Федоринчик, скрипки, Светлана Голубовская, альт и Алексей Афанасьев, виолончель.